91 год я быў уже даволі сталым чалавекам, які вучыўся і працаваў. Просто хочу вам некоторые наибольшие яскравые моменты, которые мне запомнились, сказать вам. На первый момент путч, первый день на праце, после обвяшчэння КЧП, наш секретарь мясцовай камуністычнай ячейкі падыходзіць да мяне і робіць, показывая. Здаецца, не благі чалавек, але запомнілася. Гэты ж чалавек праз 3 дні падыходзіць да мяне і паказвае мне гадзіннік з пагоняй. Другі вельмі яркі ўспамін. Гэта пасля правалу путча, калі тысячы народу ад плошчы Незалежнасці, адкуль ішлі да будынку Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусі. Тады наперадзе зрабілі такую труну, на якой напісалі «Слава КПСС». Эту труну пронесли, никто не разгонял, конечно, там милиция нас оковывала, расчищали, там перекрывали дороги, и вот эту труну принесли и поставили на ганок «Славу КПСС», ганок будинку ЦК КПСС. Ну, и третий маленький образок з тых жнівенскіх, вераснёўскіх часоў 91-го года. Это принять нацыянальнага сцягу у якасці дзяржаўнага сцягу Рэспублікі Беларусь. Так сталася, што ў той вечар я быў са сваім, могу сказаць, сябрам, ён за мяне старэйшы, напэўна, на 50 гадоў, такім паэтам Сергеем Нойкам Піліновым. Мы былі ў яго з іншымі маладымі людзьмі на той час. І якраз по тэлевізоры там паказвалася абмеркаванне. Там вельмі позна эта сесія ішла да поўначы, на паўночы менавіта. Сергей, як я забыўся прозвішча па бацьку, Сергей ён вельмі хваляваўся, таму што Сергей Михайлович, так, дзякуй, Сержу. Таксама ён вельмі хваляваўся. Адна з прычын ягонага хвалявання, у яго была пагоня, вышытая ягонай сястрой яшчэ ў 20-х ці 30-х гадах. І вось, калі на сесіі Верховнага Савета было ўнесена гэта абмеркаванне, пытанне аб наданні гербу пагоні, статуса дзяржаўнага герба і сцягу чырвона-беламу, статусу дзяржаўнага сцяга Рэспублікі Беларусь, дэпутаты апазіцыі, я ведаю, звярнуліся да яго. Там была створана выстава, каб паказаць іншым дэпутатам, которые нічога пра гэта не ведалі, што это гістарычная повесць часоў. І вось эту пагоню, вышытую ў 20-х гадах сястрой Сергея Михайловича, таксама была сярод гэтага. Ён вельмі хваляваўся, як там гэта адбудзецца. І дзесьці бліжэй да поўначы гэта прынялі. Там было 3 галасаванні, по-моему, 3 разы запар галасавалі. Нягледзячы на ўсе сутарэчы, ёсць Шушкевіч, і Шушкевіч тады 3 разы ставіў гэта пытанне на галасаванне. Мы вельмі ведаем, як гэта адбывалася. Зянун Пазняк перад намі выступаў, расказваў, як ён падчас перад 3-м галасаваннем проста падышоў і па-чалавечы пагаварыў з ветэранам, і той ветэран ўсё ж такі аддаў свой голас урэшце рэз за сцяг. Ну, это было не описать, как это было. У души слезы катились, Сергей Михайлович плакал. Нашлось и чарка, как выпить после этого. Ну и после этого мне треба было ехать до хаты, уже поздно. Видать, я уже ехал на апошнім троллейбусе. Сергей Михайлович з ягонай кватэры у сабе ў Курасоўшчыну. Але я не мог не выйсці на плошчы Незалежнасці, не праверыць, які ж там сцяг вісіць. Ленина еще называлась? Вот это называлось Ленина, так. Я не мог это. Я просто выскочил с троллейбуса 27-го каля университета педагогичного. И там литерально было пройстися 50 кроков. Мне было цікаво, что там будет висеть, бо никто про это еще не ведал, коли это будет меняться, что будет. Я вышел, пройшовся, гляжу, висит наш бело-червоно-белый. Это один... Не, над Верховным Советом. Над Верховным уже висел колькі месяцев. Уже после... Так,
адразу прынялі пасля худшым гарсаветам павесілі. Вось. Але гэтая карціна, цёмная плошча пустая, пражэктар, чырвона-белы сцяг, які лунае над урадам. Гэты ўспамін стаіць у мяне ўваччу. Это адзін з найярчэйшых успамінаў майго жыцця. Спадзяюся, што мы ўсе ўбачым гэта зноў разам з пагоняй. Дзякуй.